Паводле гістарычнай класіфікацыі Беларусь належыць да рэгіёна цэнтральна-ўсходняй Еўропы. Это значыць, мы ўсходняя частка заходнееўрапейскай цывілізацыі, дзе развіццё гістарычных працэсаў праходзіла з пэўнымі асаблівасцямі. Да нашага рэгіёна належаць таксама краіны, якія ў сярэднявеччы ўваходзілі ў каралеўствы чэшскае, венгерскае, польскае і Вялікае княства літоўскае. Гэтай тэмы не існавала ў савецкай Беларусі. Пра яе не пісалі ні ў падручніках па гісторыі, ні ў спецыяльных працах. Падручнікі па гісторыі БССР мелі адзіную мэту – праставіць Беларусь адвечнай часткай рускага свету. І калі ў мінулым на яе тэрыторыі існавалі нейкія іншыя дзяржаўныя ўтварэнні, то гэта прадстаўлялася як недарэчнасць, несправядлівасць, якая выпраўлялася братнім рускім народам. Цікавы прыклад – гісторыя архітэктуры Беларусі. Яна ніяк не ўкладалася ў расійскі кантэкст, бо як тут уціснуць, напрыклад, гатычны Мірскі замак, Крэўскі замак гатычны, Лідскі замак, гатычную камянецкую вежу. У Расіі ж ніколі не было ні барока, ні рэнесансу, ні готыкі. Таму пра архітэктуру Беларусі проста маўчалі. Першым пра яе напісаў грузін Чантурыя у 70-е гады 20-го стагоддзя, таму, што, як сам казаў, яго цяжка было западозрыць у беларускім нацыяналізме. Праўда, з гісторыі Беларусі ўсё роўна вытыркваліся нейкія з'явы падазрона падобныя на еўрапейскія. Напрыклад, магдабургскае права як форма самакіравання гарадоў, якога, дарэчы, расійскія гарады не мелі да 19 стагоддзя. Калі нейкую еўрапейскую з'яву не ўдавалася замоўчваць, то яе апісвалі коратка, сціпла, без заглыблення і прывязкі да агульнай хады гістарычнага працэсу. Вядома, што ў 9-12 стагоддзях беларускія землі знаходзіліся пад моцным уплывам візантыйскай культуры. Потым нешта змянілася. Якім чынам мы сталі часткай заходнееўрапейскай цывілізацыі? Як і калі Беларусь зрабіла вялікі гістарычны паварот з усходу, дакладней з поўдня на захад? Якія мела наступствы? Пагаворым пра ўсё больш дэталёва на канкрэтных прыкладах. Беларускія землі ўжо ў раннім сярэднявеччы былі скрыжаваннем Еўропы. Праз іх праходзіў знакаміты шлях з варагаў у грэкі, які лучыў Еўропу паўночную і паўднёвую. На іх крыжаваліся культурніцкія ўплывы захаду і ўсходу. У 9-12 стагоддзях пераважаў уплыў усходне-візантыйскі. Монатэістычная рэлігія хрысціянства, пісьмовасць, традыцыя мураванай архітэктуры, узоры матэрыяльнай культуры прыходзілі да нас з Візантыі. Але ў развітым сярэднявеччы візантыйская дзяржава аслабла. У 13 стагоддзі яе тэрыторыя моцна зменшылася і абмяжоўвалася ваколіцай Канстанцінопаля. У той самы час дынамічна развівалася заходнееўрапейская цывілізацыя лацінская. У першыя дзесяцігоддзі 13 стагоддзя нашыя продкі сутыкнуліся з яе перадавым атрадам тэўтонскім ордэнам. А ў 1240 годзе мангола-татары пасля доўгай аблогі здабылі і знішчылі Кіеў. Перарвалася даўняя традыцыйная сувязь з візантыйскім цывілізацыйным асяродкам. І вось менавіта ў 13 стагоддзі на беларускіх землях пачалі з'яўляцца матэрыяльныя прыкметы новай цывілізацыі. Адна з іх ацалела да нашых дзён. Знакаміты камянецкі стоўп, гатычная вежа, збудаваная галіцка-валынскім князем. Потым з'явіліся гатычныя замкі у Лідзе, Крэве, Медніках, Вільні, узведзеныя па ўзору ордэнскіх. У культурным слоі беларускіх гарадоў і замкаў археолагі знаходзяць заходнееўрапейскія ўзоры матэрыяльнай культуры, вялікапамерную цэглу, дахоўку, кафлю, кераміку, зброю. Першы вялікі князь літоўскі Міндаўг прыняў хрышчэнне ад захаду. Нашыя войскі пераймалі ўзоры заходнееўрапейскага ўзбраення найперш ад ордэнскіх рыцараў. Урэшце, колькасць перайшла ў якасць. Палітычнае рашэнне ўвесці нашу дзяржаву Вялікае княства літоўскае ў шэраг заходнееўрапейскіх краінаў прыняў вялікі князь Ягайла. У 1387 годзе ён зрабіў каталіцтва дзяржаўнай рэлігіяй
а потым яго рашэнне пацвердзіў Вітаўт гарадзенскай уніяй. Беларусь павярнула на захад і пачала ўрастаць у Еўропу. Кожны археолог, які даследаваў беларускія гарады, ведае пра вельмі цікавую з'яву ў культурным слаі, рэзкую перамену ад 13 стагоддзя. Сярэднявечны беларускі горад 11, 12, 13 стагоддзя пад выразным уплывам традыцыі візантыйскай і таксама ўжо сфармаванай традыцыі мясцовай. Гэта спецыфічныя формы керамікі даволі добрыя. Вельмі характэрныя рэчы, напрыклад, шыферныя прасліцы. Это для верацяна. Шыфер – это такі камень, якія вырабляліся, здабываліся в адным месцы ўсходнеславянскага свету каля горада Овруч на Украіне. Яны распаўсюджаны па ўсяму ўсходнеславянскаму арэалу. Яшчэ вельмі цікава гэта шкляныя бранзалеты. Спецыфічная вельмі атрыбутыка матэрыяльнай культуры горада, жаночыя шкляныя бранзалеты, которые в масавых колькасцях прывозіліся з майстэрняў і Візантыі, і Кіева, маглі б і з Вялікага Новгарада. Ад канца 13 стагоддзя, пачатку 14 стагоддзя назіраецца збядненне матэрыяльнай культуры. Спыняецца, памяншаецца хуткасць нарастання культурнага слоя ў нашых гарадах. Знікаюць шыферныя прасліцы, знікаюць шкляныя бранзалеты. Это звязана з мангола-татарскім нашэсцем, з перарваннем традыцыйных сувязяў з візантыйскім асяродкам, з паўднёвай, таксама Руссю, которая была пагромленая татарамі. Ад пачатку 14 стагоддзя у культурным слоі беларускіх гарадоў і замкаў з'яўляюцца новыя катэгорыі матэрыяльнай культуры, выразна запазычаныя з заходняй Еўропы. І гэта было ў рэгіёнах, якія звязаны былі з Еўропай галоўнымі воднымі шляхамі на Полатчыне, заходняй Двіны, праз Інфлянты, гэта на Гарадзеншчыне праз Нёман. І найперш гэтыя рэчы нойдзеныя, самыя раннія рэчы заходнееўрапейскага ўзору, нойдзены менавіта там, у Полацку і ў Гародні. Вот в Гарадзенскім замку старым, напрыклад, з'явіліся наканечнікі арбалетных стрэлаў. Это тыя стрэлы, якія прыляцелі з крыжацкіх арбалетаў, таму што ад 80-х гадоў 13 стагоддзя крыжакі пачалі штурмаваць Гарадзенскі замак. З'яўляецца новая катэгорыя матэрыяльнай культуры, это вялікапамерная гатычная цэгла, якая намнога таўсцей і больше па памерах, зусім не падобна на плінфу візантыйскага ўзора. Цікавейшае еўрапейскае вынаходніцтва печная кафля. Яна вынайдзена в Альпах, мяркуюць даследчыкі, у апошнім дзесяцігоддзі 13 стагоддзя, а ўжо ў пачатку 14 стагоддзя нойдзены першыя ўзоры печной кафлі у Полацку і ў Лідскім замку. Мы бачым першы гаршковы кафлі 14 стагоддзя, потым пазнейшая кафля 15-16 стагоддзя. Потым далей кафля развівалася ўжо 17 стагоддзя паліхромная. І ўсё гэта пачыналася з 14 стагоддзя. Разам з тым, трэба казаць пра збядненне матэрыяльнай культуры ў 14 стагоддзі, якое было выкліканае і перарваннем сувязяў з Візантыяй 13 стагоддзям, і было выклікана агульнаеўрапейскім крызісам 14 стагоддзя. Але ўжо пачынаючы ад другой паловы 15 стагоддзя, матэрыяльная культура, масавая матэрыяльная культура ці народная, якая пакінула свае парэшткі ў зямлі, пачынае ўзбагачацца, павялічваецца асартымент керамікі, напрыклад, з'яўляецца такая кераміка, як Штайнцойг, рейнская кераміка з Германіі, якая экспартавалася вельмі высокай якасці. І ўжо у пачатку 16 стагоддзя, у канцы 15, пачатку 16 стагоддзя можам казаць, што матэрыяльная культура масавая, у тым ліку элітарная Беларусі, тая масавая культура, которую мы находзім сляды ў зямлі, набывае цалкам еўрапейскі характар. Напэўна, самая найлепшая ілюстрацыя вялікай цывілізацыйнай перамены ў гісторыі Беларусі знаходзіцца тут, у Гародні, на старым замку, у постаці руінаў двух храмаў. У 1932 годзе, калі археолагі пачалі раскопкі тут, на старым замку ў Гародні, то на глыбіні некалькіх метраў натрапілі на руіны храма. Адносна невялікага, там где-то 8 на 8 метраў, квадратны практычна храм з вялікай паўкруглай апсідай. І яны разабралі гэты храм, таму што культурны слой яшчэ далёка не заканчваўся. І некалькі метраў ніжэй, за гэтым храмам, яны натрапілі вось на гэты, на которым мы стаім. Называецца ён Ніжняя царква, таму што той храм верхні
назвалі верхняй царквой. Не захавалася дакументаў, якія б сведчылі пра назву гэтай царквы, каму яна была прысвечана, і таму в гістарыяграфіі эта назва сталіся. Ніжняя царква знойдзена ніжэй і верхняя знойдзена вышэй. Так вось яны па кампазіцыі, па тэхніцы будовы, па матэрыялу будовы кардынальна адна ад адной адрозніваюцца. Не выклікае сумненняў, што гэта ніжняя царква, гэта княская царква 12 стагоддзя, 2 разы большая за тую верхнюю царкву. Эта царква збудаваная ў візантыйскай традыцыі. Яна першы храм, які прыналежаны да вядомай гардзенскай архітэктурнай школы. Крыжова-купальная сістэма. 3 апсіды, адны схаваныя ў тоўшчу сцяны, адна выпуклая, выходзіць за тоўшчу сцяны. Дакладная арыентацыя на ўсход. Цэгла, тонкая цэгла плінфа, маёлікавая плітка, галаснікі. Прайшло пару стагоддзяў ад яе пабудовы. У 14 стагоддзі эта царква была ў руінах. Верагодна, яе разбілі катапульты крыжакоў, якія штурмавалі замак. Тут было пахаванне. А на рубяжы 14-15 стагоддзя, па ўсёй верагоднасці, пасля пажару, над этими руінамі, которые уже заплылі культурным слоем, прямо на культурным слоі будуецца новы храм уже выключна гатычны, у гатычных традыцыях, гатычнай тэхніцы, з гатычнай цэглы. І тут, в гэтым старым гардзенскім замку, ў гэтым месцы, мы проста бачым у разрэзе культурнага слоя, як адбываўся гэты вялікі паварот, вялікі пералом у беларускай гісторыі. Перамены надыходзілі паступова і адбываліся паралельна і ў матэрыяльнай, і ў духоўнай культуры. Калі ў матэрыяльнай культуры гэта відаць у культурным слаі праз раскопкі археолагаў, то духоўнай культуры мы ведаем па крыніцах пісьмовых. Напрыклад, прыняцце хрысціянства першым вялікім князем літоўскім Міндаўгам менавіта ў форме рымскай, каталіцкай. Гэта быў вынік ціску прэсіі захаду. І 1387 год гэта хрышчэнне Ягайлам паганцаў у паўночнай частцы сваёй дзяржавы Вялікае княства Літоўскага і прыняцце ім хрысціянства па рымскаму каталіцкаму абраду. У тыя часы гэта азначала адно: уваход у сістэму ідэалагічную захаду і іерархію заходнееўрапейскіх манархаў. Лучнасць нашых земляў з Еўропай ішла па галоўных транспартных артэрыях сярэднявечча рэках. Вось як тут па гэтай рацэ па Нёману все гэтыя землі гарадзеншчыны былі злучаныя з буйнейшым портам на Балтыцы Караляўцом. Каралявец – гэта гістарычная назва горада Кёнігсберга, які сёння носіць назву Калінінграда, пасля таго, як расейцы забралі пасля Другой святовай вайны гэты горад. І адтуль, акрамя войнаў, з таго кірунку быў гандалік. Гандаль нават не прерываўся часта, калі адбываліся ваенныя дзеянні. Адтуль прывозілі да нас еўрапейскія тавары, якасныя, найперш металёвыя тавары, метал, віно дарагое, тканіны дарагія. І от ад таго часу сярэднявечча да найноўшых часоў ёсць сляды менавіта гэтай повязі. На гэтай рацэ Нёман, вышэй па цячэнню, ў Мастоўскім раёне, каля вёскі Дубна, захавалася яшчэ такая прымаўка названня Тапельца. Нельга ў беларусаў называць бяду яе імём, таму што бяда прыйдзе ў дом. Таму пра Тапельца казалі не то, што чалавек утапіўся, а паплыў у Каралявец па ножыкі. Это вось успамін пра ты сярэднявечны абмен таварамі з Еўропай. Уваход Беларусі ў Еўропу адбываўся эвалюцыйна на працягу больш чым стагоддзя. Мела значэнне таксама і прамая сіла, мілітарны націск перадавога атраду каталіцкай Еўропы ордэнскай дзяржавы. Пераймаліся лепшыя ўзоры матэрыяльнай культуры, узбраення, мастацтва, якія стваралі сінтэз з даўняй і трывалай мясцовай традыцыяй. Увогуле, ва ўсім свеце пераймаюць мацнейшага. Як тое самае рабілі ў той самы час маскоўцы, пераймалі татараў, якія іх пакарылі. У 15 стагоддзі мы ўжо былі часткай Еўропы і ў палітычным, і ў гаспадарчым сэнсе. Цікава напісаў польскі гісторык Станіслаў Кот. Калі ў 1500 годзе памежныя слупы Еўропы ў культурным сэнсе не перакрачалі Віслу, тут он памыляецца, это раней адбылося, то ў 1600 годзе яны маглі ўжо стаяць на ўсходняй мяжы Рэчы Паспалітай, бо ажно да Дзвіны і Дняпра сягалі зацікаўленні, а часта і захапленні тымі самымі ідэямі, якія хвалявалі лепшыя розумы Рыму і Парыжу.
Беларусы перадавалі вынаходніцтва еўрапейскай тэхналогіі, еўрапейскай цывілізацыі далей на ўсход, у Расію. Праўда, іх там не надта чакалі. Калі ў пачатку 60-х гадоў 16 стагоддзя беларусы прывезлі ў Маскву найноўшую еўрапейскую тэхналогію, станок для друкавання кнігаў, то доўга там не пратрымаліся. Дзябальскае вынаходніцтва было зламанае і спаленае, а беларусы былі вымушаныя ратавацца ўцёкамі ў Беларусь. Прайшло некалькі стагоддзяў, на працягу якіх Беларусь падзяляла лёсы іншых краінаў цэнтральна-ўсходняй Еўропы. Але ў канцы 18 стагоддзя ў гісторыі нашай айчыны адбыўся новы круты паварот, на гэты раз у адваротным кірунку. І ўжо не было ніякай мовы пра эвалюцыю. Нас у некалькі прыёмаў захапіла Расія і пачала перарабляць на рускіх. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя.